Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, мы каманда школы нумар 44 горада Гомеля. Я капітан каманды Софья і жадаю прадставіць вам сваіх сяброў. Елизавета, Алексей, Варвара, Ярослав. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. По-руску учитель, по-белоруску. Ці верыце вы, што ў слове «жорны» 3 зычныя літары? Як называецца знак прыпынку ў выглядзе доўгай гарызантальнай рыскі? Ці верыце вы, што адміністрацыйным цэнтрам Палескай вобласці, якая існавала ў Беларусі да 1954 года, быў горад Калінкавічы? Пра якога партызана расказвае аповесць Якуба Коласа «Дрыгва»? У якім годзе армія Напалеона перайшла Нёман і ступіла на беларускія землі? Згадайце імя беларускага мастака Хруцкага. У якую пару года ў народзе адзначаюць купалле? Імя якога паэта носіць Магілёўскі дзяржаўны універсітэт? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Рослы, свежы, хударлявы, часціну мовы назавіце. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Елизавета, я набрала большую колькость баллов, выбираю категорию мова и гуляю 3-й. Меня зовут Софья, я набрала другую колькость баллов, я выбираю категорию история и гуляю 1-я. Меня зовут Варвара, мне засталась категория культура, и я гуляю 2-й. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Софья, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія
астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Софія, я вітаю цябе на пляцоўцы вялікай гульні. Мне таксама прыемна вас вітаць. Я адчуваю, што ты вельмі рознабакова зацікаўлены чалавек. Гэта так? Гэта так. Ну, раскажы пра сябе. Я цікаўлюся вывучэннем гісторыі, моў. Я самастойна вывучаю англійскую ды карэйскую мовы. Вось так, вось дык дзяўчына трапіла нам на гульню, так. Таксама я спяваю, пішу гісторыі, па большай часткай гэта дэтэктывы. І колькі дэтэктываў у тваім арсенале? 3. Яшчэ адзін момант. Я ведаю, што ты скончыла школу маладога журналіста, курс рэжысура і аператарскае майстэрства. Гэта так? Гэта так. Чаму табе менавіта гэта спатрэбілася? Мне было дуже цікава ўбачыць, як усё адбываецца па тую сторону экрана. У будучым я планую паступаць у Акадэмію мастацтва ў Мінску на курс рэжысуры. Цудоўна. Цяпер мне ўсё зразумела. Соф'я, пачынаем? Пачынаем. Катэгорыя гісторыя. І першае пытанне. Гістарычна гэтая мера адлегласці моцна змянялася. У перыяд Вялікага княства Літоўскага яна была больш за 1,5 кіламетра, а пасля ўваходжання Беларусі ў склад расійскай імперыі прыкладна 1 кіламетр. Пра што гаворка? Гэта міля, сажань ці вярста? Мяне здаецца, што гэта ці міля, ці сажань. Так. Чамусьці вярста чыста інтуітыўна адразу адыходзіць у другі бок. Ну, гэта калі чыста інтуітыўна. А калі падключыць нейкія звесткі? Я лічу, што гэта будзе міля. Так. Всё ж такі міля. Всё ж такі міля. Добра, я прымаю гэты адказ. Калі б ты сказала сажань, я б сказала ў адказ: Соф'я, неправільна. Ты адразу чамусьці інтуітыўна глянула на слова міля і памылілася. Соф'я, на жаль, правільны адказ вярста. Міля – гэта 5 вёрст, прыкладна 5 кіламетраў. Цяпер ты гэта ведаеш. Ідзем далей. Як называецца працэс стварэння буйной машыннай вытворчасці ва ўсіх галінах народнай гаспадаркі і перш за ўсё у прамысловасці? Гэта лічбавізацыя, індустрыялізацыя ці мадэрнізацыя? Гэты адказ я лічу, што ведаю дакладна. Мяне здаецца, што гэта індустрыялізацыя. Наколькі я памятаю, гэта 1930-е годы. І так, я лічу, што гэта індустрыялізацыя. Зразумела. Я прымаю гэты адказ. Прымаю, Соф'я. І мушу сказаць, што ён правільны. Да, вы што? Малайчына. У БССР палітыка індустрыялізацыі разгарнулася ў 1928 годзе. І ў 30-е гады якраз ішла поўным ходам. Малайчына. Цудоўна. Ідзем далей. Разгледзьце, калі ласка, партрэт, які зараз з'явіўся на экране. Трэба вызначыць, якім з 3 беларускіх франтоў падчас аперацыі «Баграцыён» камандаваў гэты вядомы палкаводзец беларускага паходжання. Першы беларускі фронт, другі беларускі фронт і трэці беларускі фронт. Пра аперацыю «Баграцыён» ты чула? Чула. Это аперацыя па вызваленню Беларусі. Так. Мяне здаецца, што гэта будзе ці першы, ці трэці адказ. Я лічу, што гэта будзе першы беларускі фронт. Чамусьці інтуіцыя падказвае іменно так. І гэта ўжо твой адказ? Мабыць, да. Першы беларускі фронт. Я памяняю свой адказ і скажу, што гэта трэці беларускі фронт. Всё ж такі трэці беларускі фронт. Дакладна.
Зараз да. І ўжо не вернешся да першага беларускага фронта. Да. Ну, добра. Я прымаю твой адказ. Софья, Константин Ракасоўскі на фотаздымку падчас аперацыі «Багратіён» камандаваў першым беларускім фронтам. Ты адказала неправільна. Як так можна? Але ты зразумела гэта, правда, калі я назвала імя Константина Ракасоўскага. Ідзем далей, і я нагадваю, Софья, у цябе ёсць яшчэ дапамога тваёй каманды. Адна падказка. Памятаеш пра гэта, Памятаю. так? Наступнае пытанне такое. У якім з беларускіх гарадоў размяшчалася рэзідэнцыя вялікага князя літоўскага Стэфана Баторыя? У Гродні, у Мінску ці ў Брэсце? Пачнем разважаць. Мне здаецца, што гэта точна не Мінск, таму што я не раз была ў Мінску і не чула пра тое, што рэзідэнцыя Стэфана Баторыя знаходзілася там. Чамусьці мне кажется, што гэта таксама не Гродна. Астаецца варыянт Брэст. Софья, а можа дапамога сяброў? Ці пакуль не? Пакуль не. Стэфан Баторый, насколькі я памятаю, быў з Літвы. Тады трэба разважаць, які з гарадоў бліжэй да Літвы. Мне здаецца, што гэта будзе Гродна. Гродна, Мінск, Брэст. І ты кажаш, што Гродна. Адкажу ўсё ж Гродна. Будь як будзе. Добра, я прымаю твой адказ. Гэтым горадам з'яўляецца не Брэст і не Мінск. Гэта Гродна, малайчына. У Гродні, дарэчы, Стэфан Баторый і скончыў свой зямны шлях. Малайчынка. Пятае пытанне. Каля якога населенага пункта адбылася вызначальная бітва айчыннай вайны 1812 года, якая прадухіліла разгортванне французскага наступлення на Петербург? Салтанаўка, Клясціцы ці Студзёнка? Зараз мне здаецца, што гэта Студзёнка, таму што я памятаю щось такое з білетаў па гісторыі Беларусі. Салтанаўку я зовсім не бачыла, а Клясціцы не дуже добра памятаю. Але знаёмая назва. Знаёмая, так? Кажаш, Клясціцы, Студзёнка. Мой адказ будзе В, Студзёнка. Ну, добра, я прымаю адказ Студзёнка. Назва гэтага населенага пункта табе знаёма. І ведаеш чаму? Таму што там адбылася бітва на Бярэзіне. Самая трагічная з гісторыі напалеонаўскіх войн. Менавіта там быў разбіты Напалеон. А вось бітва, якая прадухіліла разгортванне французскага наступлення на Петербург, адбылася пад Клясціцамі. І апошняе пытанне засталося. Як называлася конная пяхота у войску Вялікага княства Літоўскага? І варыянты: драгуны, гусары ці уланы? Мне здаецца, што гэта гусары. Конная пяхота – гэта гусары, на твою думку. Мне здаецца так. Не драгуны і не уланы. Софья, ну добра, я пакуль адказ не прымаю, таму што ты не выкарыстала яшчэ падказку сваёй каманды. Можа, зараз возьмеш? У сёмым пытанні ўжо нельга браць. Добра, я возьму падказку маіх сяброў. Моя паважаная каманда, дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на пытанне. Драгуны. Ты ўпэўнены? Уланы. Уже не, когда были уланы. Ну смотри у меня. Софья, команда параілася і вырашыла і падказвае табе, што гэта драгуны. Я лічу, што я даверусь сваім сябрам і адкажу драгуны. Вось так лёгка ты памяняла свой адказ на той, які прапанавала каманда. Я ім давяраю. Добра. Гусары і уланы – гэта лёгка ўзброеная кавалерыя. А ў нас у пытанні пра пехацінцаў, коннікаў-пехацінцаў. Дык вось, першапачаткова
Драгуны пехацінцы выкарыстоўвалі коней толькі для перамяшчэння, а з 18 стагоддзя сталі ваяваць і конна. Гэта пра іх гаворка ў пытанні. Ты правільна адказала. Дзякуй вялікі маім сябрам. Соф'я, ты цудоўна гуляла. У цябе на гэты момант 30 балаў. Гэта вельмі добра. Аднак, яшчэ лепей можна зрабіць, калі згадзіцца на дадатковую гульню. Я задам одно пытанне, якое не будзе мець варыянтаў адказаў. Калі ты згаджаешся і адказваеш на пытанне, у цябе будзе 60. Я згаджуся на гэтае дадатковае пытанне і пастаўлю ўсе свае балы. Цудоўна. Соф'я ідзе ва-банк. Пытанне такое, пытанне з беларускай мовы. Ці верыце вы, што ў назоўніку, я яго зараз не буду прамаўляць, націск падае на апошні склад? Прачытайце, калі ласка, тое слова. Садавіна. Так, вось гэтае слова. Спачатку я паспрабавала паставіць націск на апошні склад, каб пачуць, ці чула я гэтае ўжыванне гэтага слова такім образе. Зараз, мабыць, я зраблю неверны адказ, але я скажу, што я веру, што націск падае на апошні склад. Я прымаю твой адказ. Ён правільны, малайчына, Соф'я! Мы віншуем цябе, у цябе 60 балаў, ты малайчынка. Гэта добрая заяўка на перамогу. Варвара, я вітаю цябе на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю. І як і кожнаму гульцу, я, вядома, жадаю перамогі. Дзякуй. Варвара, раскажы, калі ласка, пра сябе. Па-першае, я люблю матэматыку, таму я вывучаю яе на павышаным узроўні ў школе. Люблю пісаць вершы і нейкія зарысоўкі. Добра, Варвара, пачынаем. Культуру ты выбрала, а чаму, дарэчы? Ну, мне не пашанцавала, і я выбірала трэцяе, таму то, што засталася... Што засталося? Ну, а калі б была магчымасць выбіраць, то што выбрала? Я выбрала бы мову. Я думаю, мне мова была б лепш за астатнія. Ну, зразумела. Першае пытанне. Які беларускі паэт друкаваў свае творы пад псеўданімам Мацей Бурачок, а родную мову называў адзежай душы? І варыянты. Паўлюк Трус, Францішак Багушевіч і Якуб Колас. Ну, калі браць Якуба Коласа, то гэта ўжо псеўданім, таму я думаю, што гэта не ён. А вось варыянт А, Паўлюк Трус, я пра яго не чула, мне кажется. Ну, я склоняюся да варыянта Б, Францішак Багушевіч. Так. Ну, таму я і адкажу Б. Ты думаешь, што Францішак Багушевіч браў псеўданім Мацей Бурачок? Да. Мы можам дапамогу сяброў адразу ўзяць і ўсё, і потым далей, без дапамогі. Яшчэ рана. Так. Я станаўлюся на Варыянце В, Якуб Колас. Якуб Колас. Ты казала, што Францішак Багушевіч. Засумнявалася, пальцем у неба. І гаварыла пра тое, што Якуб Колас гэта ўжо псеўданім. А ў Францішка Багушевіча, магчыма, Мацей Бурачок. 3, 2, 1. Адказ? Якуб Колас. Добра, я прымаю твой адказ. Паэт-змагар заклікаў сваіх супляменнікаў. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Родную мову называў адзежай душы і лічыў яе адной з галоўных адметных рысаў народа. Гэта Мацей Бурачок, Францішак Багушевіч. Варвара памылілася, хаця адразу правільна выбрала адказ, потым змяніла. Рабі вывады і ідзем далей. Звярні, калі ласка, увагу на карціну. Як называецца гэтае палатно народнага мастака Беларусі Міхаіла Савіцкага? Партызанская Мадонна,
вера ў перамогу ці трыумф жыцця? Вось на мяне глядзіць варыянт А партызанская Мадонна. І таму я адразу выберу гэты адказ. Дзякуй, я прымаю твой адказ. Гэтую карціну у Міхаіла Савіцкага закупіла Трацякоўская галерэя. Але для Беларусі Міхаіл Савіцкі зрабіў копію і пазначыў у назве «Мінская партызанская Мадонна». Малайчына, гэта правільны адказ. Цудоўна. Ідзем далей. Якая кінастужка у беларускім кіно была першай гукавой карцінай? «Салавей», «Палескія Робінзоны» і «Песня вясны». Ну, раз карціна гукавая, то мне падаецца, што гэта ці «Салавей», ці «Песня вясны». Думаю, я возьму дапамогу. Добра. Сябры мае, дапамажыце адказаць на пытанне. А подумать, мы неправильно сделали? А, существует, реально есть фильм «Палеские Робинзоны». Это Соловей. 34 год выпуск фильма «Палеские Робинзоны». Вот реально он. Варвара, сябры дапамаглі табе, але іх галасы раздзяліліся. Двое адказалі «Салавей», а двое «Палескія Робінзоны». І што нам рабіць? Падвялі мяне сябры. Чаму падвялі? Яны ўсе падвялі, гэта калі б яны не далі адказу ніякага. А тут яны падказалі. Я таксама думала, ці «Салавей», ці, мабыць, усё ж такі «Палескія Робінзоны». Пусть будзе «Салавей». Добра, я прымаю твой адказ. Фільм «Салавей» быў зняты ў 1937 годзе. «Песня вясны» ў 1929, і гэты фільм не захаваўся. А вось у стварэнні «Палескіх Робінзонаў» удзельнічаў Янка Маур. Сцэнарый быў напісаны на аснове яго твора. На жаль, фільм захаваўся толькі часткова. Год выхаду на экран 1935, і гэта была першая гукавая карціна на беларускай кінастудыі. Ты неправільна адказала. Аднак гэты правільны адказ, ён быў вельмі блізка, правда? Наступнае пытанне, чацвёртае. Увага, Варвара. Назва «Варыўня» зафіксавана на Прыпяцкім Палессі. А што яна сабой уяўляе? Што такое варыўня? Гэта прылада працы, драўляная пабудова ці прадмет посуду? Асцырыцца з нейкім ровам, нешта вырыць. З ямкай ці вырыць, так. Але тут такого няма. Вось мне падаецца, што гэта будзе драўляная пабудова. Гэта канчатковы адказ? Не прымаць яго? Да, канчатковы адказ. Гаспадарчая пабудова, без акон або з маленькімі адтулінамі. Варыўня звычайна стаяла асобна ці далучалася да сенцаў і хаты. Ты малайчына! Наступнае пытанне. Згадайце імя кампазітара, дзякуючы якому упершыню ў гісторыі опернага мастацтва са сцэны прагучала беларуская мова. Гэта Станіслаў Манюшка, гэта Дамінік Стэфановіч ці Мікалай Чуркін? Ну, гэта імёны знаёмыя. Вось самы знаёмы мне Манюшка. І я думаю, я станаўлюся на варыянце А Манюшка. Ну добра, я прымаю адказ. Дамінік Стэфановіч гэта музыкант, дырыжор, сучаснік Стэфана Манюшкі. Мікалай Чуркін кампазітар, заснавальнік беларускай прафесійнай музыкі. А вось дзякуючы Станіславу Манюшку, кампазітару, упершыню ў гісторыі опернага мастацтва са сцэны
прагучала беларуская мова. Гэта правільны адказ. І апошняе пытанне. Вось так, Варвара, незаўважна, мы дайшлі да апошняга пытання. Паміж пустак балот, беларускай зямлі, на ўзбярэжжы ракі шумнацечнай дрэмле памятка дзён, што ў нябыт уцяклі удзірванелы курган векавечны. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Янка Купала ці Максім Богданович? Я дакладна ведаю гэтыя радкі. Але вось, гэта нашыя тры галоўныя паэты. Гэта класікі пісьменнікі. беларускай літаратуры, так. Пайду супраць інтуіцыі. Выберу Янку Купалу. Гэта твой адказ. Да, Б. Добра. Паэма «Курган» была петербургскім шэдэўрам маладога Купалы. У друку з'явілася ў 1912 годзе. Ты правільна адказала. Малайчына. Варвара, у цябе 40 балаў. Але гэтага недастаткова, каб атрымаць перамогу ў гульні, таму што ў Соф'і 60. І пакуль яна лідар. Але ў цябе ёсць магчымасць усё памяняць. Ты можаш пэўную колькасць балаў ад сваіх 40 ці ўсе 40 паставіць на кон і паспрабаваць адказаць на тое пытанне, якое я табе прапаную. Варыянтаў адказаў не будзе. Якое ты прымеш рашэнне? Ну тут ці ўсё, ці нічога. Я пастаўлю ўсе балы. Цудоўна. І атрымлівае такое пытанне. З якой колькасцю краін мяжуе Рэспубліка Беларусь? Расія, Украіна, Польша, Літва і Латвія. Усяго 5 краін. Мой адказ 5. Гэта правільны адказ. Малайчына. Варвара, я віншую цябе. 80 балаў у тваім арсенале. Гэта цудоўна і добрая заяўка на перамогу. Аднак у нас ёсць яшчэ адзін гулец. І мы яе чакаем на гэтай пляцоўцы. Ліза, я рада вітаць цябе на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама рада вас вітаць. Ты выбрала катэгорыю мова. Чаму менавіта мова? Таму што ў мове я чувствую сябе значна свабодней, таму што я магу размаўляць на некалькіх мовах і таксама яны могуць пераплятацца ў самых розных сферах. Зразумела, ты сказала, што ты можаш гаварыць на некалькіх мовах. На якіх? Я размаўляю на англійскай мове, а таксама самастойна вывучаю іспанскую мову, але я лічу, каб быць дастойным грамадзянінам любой краіны, трэба вывучаць у першую чаргу родную мову, і ў маім выпадку гэта беларуская мова. Гэта цудоўна. Як я рада бачыць такіх маладых людзей. Ну проста цуд. Гуляем? Гуляем. Катэгорыя мова. І першае пытанне, Ліза. Які з варыянтаў напісання дзеяслова «даць» у форме другой асобы множнага ліку з'яўляецца правільным? Вы дадзіце, вы дадзяце ці вы дасце? У першую чаргу я хачу выключыць варыянт «вы», «дасце», таму што гэта неверна, як я лічу. Мне найбольш блізкім здаецца варыянт А, дадзіце. Не, прабач, дадзіце. Дадзіце. Настаўніца як гаворыць? Калі вы, шаноўныя вучні 10 класа, дадзіце мне свае сшыткі, Не гучыць. не гучыць, так, дадзяце. І апошні варыянт Б, дадзяце. Дадзяце. Добра, я прымаю твой адказ. Ліза, дзеяслоў «даць» у форме другой асобы множнага ліку правільна па-беларуску гучыць так. Дасце. Ты адказала неправільна. Але нічога страшнага. Ідзем далей.
Колькі гукаў у слове гарадскі? І варыянты 7, 8, 9. Вельмі люблю фонетычны разбор. Гэта Г, А, Р, А, Ц, К, І. І ўсяго? Усяго 7 гукаў. Я пераправеру гэта. Гарадскі, калі мы вымаўляем гэта слова, літары Д і С пераходзяць у адзін гук «скі», і таму я лічу, што гэта варыянт А, 7 гукаў. Аргументаваны адказ на падставе даследавання фонетычнага слова гарадскі. А калі літары палічыць, то атрымліваецца 8 літар. А гукаў, Ліза кажа, 7. І правільна лічыць, малайчына, 7 гукаў. Цудоўна. Трэцяе пытанне. Якое значэнне мае фразеалагізм шуры-муры? Знаёмы выраз? Шуры-муры. Варыянты: нечаканае з'яўленне, незвычайная прыгажосць і любоўныя справы. Я лічу, без сумненняў, што гэта В – любоўныя справы. Таму што асабіста ў апошнія часы мы пастаянна слухаем, як вымаўляюць, як гавораць шуры-муры, і менавіта калі адносяцца да якіх любоўных спраў, і каб не называць пэўных дзеянняў, яны замяняюць гэта на шуры-муры. Ну, упэўнена, адказала Ліза і на гэтае пытанне. Чакай, так можа ўсё ж такі разгледзім нечаканае з'яўленне? Ці шуры-муры незвычайная прыгажосць? Не будзем. Любоўныя справы. Любоўныя справы. Я прымаю твой адказ. Калі мы гаворым выраз шуры-муры, мы маем на ўвазе любоўныя справы. Малайчына. Наступнае пытанне, Ліза. З 3 прапанаваных варыянтаў ужывання словазлучэння толькі адзін адпавядае норме. І трэба яго знайсці. Па выхадных днях, па выхадным дням і у выхадныя дні. Я разважаю і амаль што ўпэўнена, што гэта варыянт А па выхадных днях, таму што калі мы гаворым з прыназоўнікам па і маем на ўвазе час, калі мы гаворым пра некае дзеянне па кім, па чым, і па выхадных днях адпавядае гэтай норме. Я спадзяюся. Ты думаеш, што у месным склоне ўжываецца, так? І прыметнік, і назоўнік, і менавіта гэтая форма правільная. Так. А па выхадным дням чаму не? Таму што гэта распаўсюджаная памылка. Асабіста, калі мы гаворым і на рускай, і на беларускай мовах, гэта неправільна па нормам языка. Справа ў тым, што прыназоўнік па у рускай мове ўжываецца з давальным склонам. І вось у беларускай мове вельмі часта ўжываюць прыназоўнік па з формай давальнага склону. Ты гэта маеш на ўвазе? Да. Так. Ну, добра, пра 2 выразы паразважалі, а вось у выхадныя дні. А чаму не? Што тут неправільнага ці правільнага? Я лічу, што ўсё ж такі прыназоўнік па, калі мы гаворым пра дні, ён верны. Гэта 4-е выпрабаванне, Ліза. І, можа, спытаем у сяброў тваіх, не? Не, пакуль што не. Пакуль рана. Вы прыпасаеце сваю падказку надалей. Да. Правільны варыянт А. Па выхадных днях. І давай паслухаем, правільны гэта адказ ці не. Гэта неправільны адказ. На жаль. У выхадныя дні. Гэта правільны адказ. Цяпер ты гэта ведаеш. Ідзем далей. 5-е пытанне. Якое з прапанаваных спалучэнняў слоў з'яўляецца словазлучэннем? Давайце пойдзем пасля сустрэчы ці 5 сталоў. Што з гэтага словазлучэння? Словазлучэння з гэтых прапанаваных варыянтаў адказу з'яўляюцца В,
5 сталоў. Таму што, па-першае, давайце пойдзем, гэта пабуджальнае накланенне дзеяслова, і таму гэта не з'яўляецца словазлучэннем. Пасля сустрэчы гэта спалучэнне прыназоўніка і назоўніка, што мы таксама не можам аднесці да словазлучэння. І я прымаю адказ у першым варыянце «давайце пойдзем». Як сказала Ліза, складаная форма загаднага ладу. У другім назоўнік з прыназоўнікам. 5 сталоў. Гэта словазлучэнне. Правільны адказ. Малайчына і апошнія выпрабаванні толькі адзін. Прапанаваных сказаў не мае граматычных памылак. Які з іх? Да 2 алешын прыбіта жэрдка. Другі варыянт. Да 2 алешын прыбіта жэрдка. І трэці варыянт. Да абаіх алешын прыбіта жэрдка. На гэтым пытанні я вырашаю папрасіць падсказку, адказ на гэтае пытанне у сваіх сяброў. Зразумела. Дарагія сябры, падкажыце мне адказ на гэтае пытанне. Думаете, Ну, я так считаю. Ліза, вось пра што гавораць твае сябры. Трое з іх кажуць, што трэба браць першы варыянт. І адзін чалавек, не ведаю, хто гэта, гаворыць, што другі варыянт правільны. Я згодна з варыянтам А. Да 2 алешын прыбіта жэрдка. Мне прымаць гэты адказ. Прымайце. Добра, я прымаю адказ Лізы. Варыянт А. Да 2 алешын прыбіта жэрдка. Менавіта так гучыць правільны адказ. Малайчына, Ліза, малайчынка. Ліза, 40 балаў у цябе. Але гэтага недастаткова, каб перамагчы. У Варвары 80. І калі ты паставіш на кон усе свае балы і адкажаш правільна на тое пытанне, якое я табе задам, у нас у гульні будзе 2 пераможцы. Я ставлю на кон усе свае балы і гуляю у фінальнай гульні. Паважаю. Ліза, пытанне табе такое. У якой вобласці знаходзіцца Жыровіцкі манастыр? Цяжкае пытанне. Так, я лічу, што гэта можа быць Гронінская вобласць. І мой фінальны адказ будзе Гронінская вобласць. І ён правільны. Малайчына. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэтыя цудоўныя кубкі сёння я з задавальненнем перадаю Варвары, трымайце, калі ласка, і Лізавеце. Дзяўчаты, яны цяпер вашы, валодайце. Дзякую. Мне было вельмі цікава ўдзельнічаць у гэтай гульні. Я дзякую ўсім за гэтую жыццёвую прыгоду. Дзякую за такую гульню. Гэта была цудоўная магчымасць размаўляць па-беларуску і тым самым папрактыкаваць. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.